За яе межамі. Калектыў актыўна працуе і гастралюе, прадстаўляючы беларускую нацыянальную культуру, дзякуючы свайму нязменнаму мастацкаму кіраўніку, які на працягу 18 гадоў разам з імі, выпускніку 1996 года Александру Свирскому. Добрый вечер, волочовники, родная кафедра. Вельмі прыемна знаходзіцца на гэтай сцэне, і я, як быўшы таксама волочовнік, павіншаваць той ансамбль, які даў мне пуцёмку ў жыццё, у творчасць. Бо з волочовнікамі пачалася такая геаграфічная гастрольная дзейнасць, якая па сённяшні дзень не працягваецца. Дзякую спадару Станіславу Осіповичу Дробушу, светлая памяць яму. І Людмила Леонидовна, дзе яна ёсць? Является звездным вопросом. Людмила Леонидовна. Короче, раз мы были в Волочовниках и ездили на гастроли. А песня, которую мы вам пропонуем, амаль што мы яе не змянілі. Я як выпусціўся з інстытута, так яна і засталася. І амаль з такімі ж самымі географічнымі пастановкамі і вокальнымі. Станіслав Осіпович я называў вельмі проста – «Болото».